Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы, як звычайна, працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як мы вам і абяцалі, з невялікай затрымачкай, але на гэты раз за мяне я затрымаў з запісам праграмы. Тым не менш, нарэшце у нас у студыі лідар фракцыі каманда Латушкі і руху за свабоду у Коордынацыйнай радзе, кіраўнік народна-антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Что вы так хитро неяк так глядели на мяне, пока я пералічваў? Не трэба, просто можно сказать Павел Латушка и все. Не, ну в принципе да, тут уже такі ўзровень, что это дастаткова. Павел Латушка. Знаешь, мне трэба будзе выбирать, говорить от фракции ці говорить от кабинета, да? А, вот это вот я поставил вас в такую незручную ситуацию, калі трэба. Так. Не, я думаю, что, по-перше, у нас, напэўна, будзе кіраўнік фракцыі, які будзе выказвацца менавіта ад фракцыі. Я з'яўляюся шараговым членам Коордынацыйнай рады. Зразумела, я належу да гэтай фракцыі, зразумела, што я з'яўляюся лідарам, але будзе кіраўнік фракцыі, які будзе прадстаўляць таксама афіцыйны пункт гледжання. Ну так, вось бачыце, усё ж такі не ўсе коўдры Латушка перацягвае на сябе, і кіраўніком фракцыі хутчэй за ўсё будзе не ён, і спікерам Коордынацыйнай рады таксама будзе не ён, тым больш, што ўжо, наколькі я разумею, ухваленыя змены ў статут, што тыя людзі, якія з'яўляюцца сябрамі аб'яднанага пераходнага кабінета, не маюць права прэтэндаваць на кіруючыя пасады ў Коордынацыйнай радзе. Гэта была наша ініцыятыва, гэта ініцыятыва была з самага пачатку, яшчэ падчас перадвыбарчай кампаніі мы казалі, што немагчыма, недапушчальна, каб член кабінета адначасова займаў пасаду спікера, віцэ-спікера, кіраўніка парламенцкай камісіі ці камісіі Коордынацыйнай рады, а таксама дадалі яшчэ такі пункт кіраўніка рабочай групы па слуханнях аб'яднанага пераходнага кабінета. Але яшчэ раз мы берем за узор менавіта еўрапейскія узоры, калі парламенты фарміруюць урады, і таму членамі урадаў з'яўляюцца і дэпутаты парламента, але яны не могуць у парламенце займаць ніякіх пасадаў. Гэта забяспечвае, што рэалізуецца менавіта падыход большасці, якая перамагае на выбарах. Дарэчы, гэты змены ў рэгламент прыняты больш чым 2/3 членаў Коордынацыйнай рады, больш за 60 галасоў аддавалася по кожнаму пытанню, і гэта вельмі важна. Гэта дэмакратычны інструмент. Колькі бы там хто не казаў, там узурпатарства казалі, там так конституцыйны пераварот, нема канстытуцыі, але пераворот зрабілі, але не зразумець трэба одну рэч. Вось якраз такі тыя, хто пра гэта кажа, яны хочуць сінімі пальцамі трымацца за ўладу. Калі адбыліся празрыстыя, дэмакратычныя, канкурэнтныя выбары, падчас гэтых выбараў было забяспечана галасаванне і не было ніякіх прэтэнзій, ніхто ж не ставіць на конт таго, што была фальсіфікацыя, ці хтосьці кагосьці падмануў, і перамагла большасць, яна сфармавалася ў Коордынацыйнай радзе, яна прымае рашэнне, і гэта і ёсць дэмакратыя. Пройдзе 2 гады, можа перамагчы меншасць, і яна будзе прымаць рашэнне ў Коордынацыйнай радзе. Гэта зразумела. Конечно, заўсёды трэба шукаць кампрамісаў з тымі, хто ў меншасці, і мы да гэтага таксама гатовы. Тут няма ніякіх перашкод. Галоўнае, каб праца была, бо ўсё гэта перацягванне коўдры і шмат тэхнічных арганізацыйных пытанняў мяне гэта засмучае. Ну, але праз гэта таксама трэба прайсці. З іншага боку, я скажу так, я нават задаволены, бо у кожным парламенце, у кожнай еўрапейскай краіне менавіта адбываецца тое, што адбываецца таксама і зараз у Коордынацыйнай радзе. Можа, такім у маленькай яшчэ, невялікай структуры, першы крок мы робім, але мы атрымліваем унікальны досвед. Ён прыдасца ў Беларусі. Я веру ў то і працую кожны дзень, каб мы вярнуліся ў Беларусі, там гэта рэалізавалі. А не факт, што я буду там пазней дэпутатам, можа я просто, як казаў, куплю сабе домик у лесе, буду пісаць мемуары, як мы з вами размаўлялі, як вялі барацьбу. Ну, не ведаю, там вот я памятаю, у нас шмат у каментарах пісалі і пра тое, што прэзідэнтам хочуць Латушку бачыць людзі у новай Беларусі. Дзякуй за гэтае меркаванне. Для мяне таксама гэта важна, гэта матывуе кожнага чалавека, але мой пункт гледжання наступны. Галоўная мэта змяніць сітуацыю ў Беларусі, галоўны вораг гэта Лукашенко, і мы павінны змагацца з гэтым. Не за пасады, абсалютна. Пасады, па-першае, яны нельга іх так называць. Мы выкарыстоўваем гэтае слово, але пасада павінна мець за сабой функцыянал уладны, яго няма, і фінансавы, бо і апаратны. І з гэтымі зусім у нас ёсць праблемы. Таму
гэта умоўныя пасады, гэта хутчэй крымінальныя справы, якія мы збіраем кожны на сабе. Што тычыцца перспектыву прэзідэнцкай парламенцкай рэспублікі ў Беларусі, я выступаю за парламенцкую рэспубліку, таму каб менавіта парламент фарміраваў урад, каб прэм'ер-міністр фактычна быў галоўнай асобай ў краіне, прэзідэнт выконваў, калі ён усё ж такі застаецца, бо я невялікі прыхільнік пасля таго, што зроблена ў Беларусі Лукашэнкам, каб у нас увогуле быў прэзідэнт, але калі ён усё ж такі застанецца, то ён павінен мець фармальную функцыю прадстаўнічую, стужачкі пераразаць, там штосьці адкрываецца, узнагароды даваць, вось, можа паехаць на нейкую канферэнцыю, на форум, і не больш. А цікава, мне думка, не ведаю, ці хтосьці мяне падтрымае, каб прэзідэнт краіны, калі ён застанецца, быў упаўнаважным па справах правоў чалавека, амбудсмена па правах чалавека, бо столькі, сколькі робіць супраць беларусаў Лукашенко на гэтай узурпаванай пасадзе, это жах. Таму гэты чалавек павінен выканаць адваротную функцыю. Ён павінен займацца забеспячэннем правоў чалавека і менавіта кантраляваць усе структуры, каб правы чалавека не парушались. Вось гэтую функцыю я бы даў прэзідэнту ў будучым. Але давайте не пра гэта. Давайте не пра гэта, і можа быць нават не пра каардынацыйную раду, таму што карыстаючыся вот магчымасцю, што ў мяне і дыпламат дасведчаны, і палітык дасведчаны, я хочу іншыя пытанні з вами абмеркаваць. І пачнем, можа быць, с ПАСЕ. Супраца дэмакратычных сілаў з гэтай арганізацыяй і тыя магчымасці, якія яна адкрывае. Што гэта? Якія гэта магчымасці? Што яно змяняе на палітычным полі для дэмсіл? Памятаеце, што калісьці у нас нават было інтэрв'ю яшчэ некалькі месяцаў да выбараў Коордынацыйнай рады, я казаў, калі у нас будзе абраны орган, тады у нас будзе права пастукацца ў дзверы парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і атрымаць статус запрошанага ці структуры, якая будзе ў нейкім сэнсе прызнаная гэтай арганізацыі, і менавіта ўжо заняць месца і выкінуць адтуль прадстаўнікоў лукашэнкаўскага парламента. І гэты шанец у нас з'яўляецца на сённяшні дзень у форме мемарандума, які зараз апрацоўваецца падыходаў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, якім чынам будзе прадстаўлена Коордынацыйная рада. Палітычнае рашэнне ёсць, будзе прадстаўлена. Гэта першае, і гэта важна. І гэта падкрэсліла падчас сустрэчы са мной у Страсбургу на мінулым тыдні генеральны сакратар парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Другое, зараз трэба акрэсліць, якім чынам будзе фарміравацца дэлегацыя Коордынацыйнай рады. Папярэдне, я магу толькі папярэдне агучыць, гэта 3+3, 3 асноўных дэлегата і 3 намесніка дэлегата, якіх будзе прадстаўляць Коордынацыйная рада. Узнікае пытанне палітычных партый. І вось тут я скажу шчыра, я абсалютны прыхільнік палітычных партый, і абсалютна стаю таксама на іх баку ў кантэксце таго, што яны змагаліся гэты ўсе дзесяцігоддзі за новую свабодную дэмакратычную Беларусь, але мы таксама казалі пра тое, што важна ісці на выбары. У Беларусі палітычныя партыі не могуць накіраваць сваіх прадстаўнікоў у выбарчыя структуры, бо там няма выбараў, ні ў мясцовыя саветы, ні тым больш у парламент Лукашэнкі. Значыць, там немагчыма. Ёсць Коордынацыйная рада. Упершыню мы пачалі правадзіць не прызначэнне, не самапрызначэнне, не накіраванне кагосьці, а абранне. І мы прапаноўвалі палітычным партыям: прыходзьце і прымайце ўдзел. І некаторыя з партый пашлі, і члены партый прадстаўлены таксама ў Коордынацыйнай радзе. Но сёння ўзнікае пытанне: не ўсе пашлі, не ўсе зразумелі гэту сітуацыю. Мы таксама хочам быць прадстаўлены ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. І тут узнікае гэтая праблема, бо парламенцкая асамблея Рады Еўропы, яна збірае прадстаўнікоў парламентаў, выбарчых органаў. Да, Коордынацыйная рада не парламент, але выбарны орган, а партыі не выбарныя органы. Тут нам трэба знайсці кампраміс. Я, як скажем, лідар адной з вядучых фракцый у Коордынацыйнай рады за тое, каб шукаць кампрамісаў, не рабіць з гэтага гвалту, спрэчак і канфліктаў, але са шкадаваннем кажу, чаму ж не ўдзельнічалі? Важна же ўдзельнічаць, і людзі бы прагаласавалі. Тут было лагічна, натуральна, што мы фарміруем ад свайго прадстаўнічага органа адзіную дэлегацыю. Я спадзяюся, яшчэ што? Гэта будзе прадстаўніцтва ў пастаянных камітэтах парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Нас, напрыклад, цікавіць як фракцыю. Гэта пытанне адказнасці. Я казаў генеральнаму сакратару парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, што нас цікавіць, напрыклад, камітэт, які займаецца адказнасцю Лукашэнкі, адказнасцю за агрэсію, адказнасцю за злачынства супраць чалавечнасці, за дэпартацыю украінскіх дзяцей. Мы хочам там быць прадстаўлены. Парламенцкая асамблея Савета Еўропы на мінулым тыдні прыняла рэзалюцыю аб магчымасці стварэння трыбунала, і павінна быць падпісанае пагадненне паміж Украінай і Радай Еўропы аб стварэнні трыбунала за агрэсію. І там прапісаны асобны пункт у тым ліку пра адказнасць Лукашэнкі і яго памагат. І мы таксама там хочам удзельнічаць. Так што вось у гэтых канкрэтных пытаннях мы хочам прысутнічаць.
Так, якія у нас яшчэ такія былі у вас дакладней сур'ёзныя зараз акрамя пасе сустрэчы з міжнароднымі арганізацыямі? Ну, я думаю, что таксама вельмі важная, перадусім важная, гэта кансультатыўная група Беларусь ЕС. Гэта унікальная сітуацыя, калі не з урадам, не з дзяржавай, але протаструктурамі Еўрапейскі Саюз вядзе пастаянны дыялог, пастаянную камунікацыю. І не просто сели паразмаўляць, да? А ёсць праблемы легалізацыі, выдачы віз, граніцы, адкрыцця памежных пераходаў, пытанні падтрымкі культуры, незалежных сродкаў масавай інфармацыі, палітычных зняволеных і гэтак далей. І ўсе гэтыя пытанні абмяркоўваюцца на кансультатыўнай групе. Так, мне бы як чалавеку, які хоча, каб вынік быў учора, ну добра, я згодны сёння, ну пачакаю да раніцы, мне б хацелася, каб больш было канкрэтыкі. На жаль, не хапае гэтага, але сам факт таго, што гэта ёсць, і ёсць вырашэнне некаторых пытанняў нават падчас гэтых паседжанняў, гэта добра. Вось, адбылася гэтая група, у меня было выступленне па палітычнай сітуацыі ў Беларусі, я паставіў тэзіс пра тое, што, на мой взгляд, на мой погляд, стратэгіі Еўрапейскага Саюзу ў адносінах да Беларусі няма. Ёсць тактыка. Тактыка, якая засяроджана на тым, каб не дразніць дзеда. Яна прыводзіць да чаго? І гэта было ў маім выступе. Паглядзіце, што адбылося за апошнія гады. Еўрапейскі Саюз не ўводзіў за апошні год моцнага санкцыйнага пакету супраць Лукашэнкі. Еўрапейскі Саюз не прыцягнуў Лукашэнку да адказнасці за злачынствы супраць беларускага народа і за дэпартацыю украінскіх дзяцей. Які яшчэ не зрабіў дзеянні Еўрапейскі Саюз, а ў выніку што рабіў Лукашэнка? Ці што? Ён паменшыў рэпрэсіі, што ў турмах не паміраюць беларускія палітзняволеныя, што ён не дапамагае агрэсіі супраць Украіны, Расійскай Федэрацыі, што не робіць канфлікт на мяжы, дзе ўжо забіты польскі салдат. Все наадварот. То есть іх тактыка не дразніць дзеда прыводзіць да таго, што Лукашенко робіць тое, што хоча. І я казаў, што важна мець стратэгію. І стратэгія – гэта падтрымка беларускага народа, які пакуль яшчэ, і я спадзяюся, што яшчэ ў нас ёсць гэты час, стаіць на базавых прынцыпах жадання жыць у дэмакратычнай краіне. Так паказвае сацыялогія. Ну, апошняя, якой я карыстаюся, Сакавіцкая. Можа, Вардамацкі штосьці апошнім часам рабіў, ён абяцае зрабіць прэзентацыю. 66% беларусаў выступае за дэмакратычную форму кіравання ў Беларусі. 25% не акрэслілася. 2% толькі выступае за тое, каб быць часткай Расійскай Федэрацыі. І большасць супраць удзелу беларускай арміі ў вайне в Украіне. І для нас гэта база. Я кажу, калі народ гэта база, нам трэба рабіць усё, каб Беларусь быў суб'ектам. Сёння гэта так вось па шчаўчку зрабіць немагчыма, бо Лукашенко гэтаму супраціўляецца. Але трэба не зачыняць мяжу. Трэба выдаваць больш віз, не рабіць з Беларусі паўночную Карэю, бо мы тады аддадзім тэрыторыю Беларусі, я казаў еўрапейскім палітыкам, у рукі Пуціну. І ўжо будзе пытанне некалькі гадоў, як ён апрацуе свядомасць беларускай нацыі, калі і вы не здзіўляецеся, што праз некалькі гадоў уже на мяжы будзе стаяць беларус у мундуры расійскім, гатовы атакаваць межы Еўрапейскага Саюза. І тут у вас памылка. Я пачуў адказ ад дырэктара адпаведнага дэпартамента, які праводзіў гэтай кансультацыі, катэгарычна не згодны. Мы не праводзім палітыку не дразніць дзеда. Наадварот, ён нас дразніць. Я з павагай стаўлюся да іх пункту гледжання, але з іншага боку я не пагаджаюся, што факты кажуць пра іншае. І абсалютна гэта я сказаў верхоўнаму камісару па справах знешняй палітыкі і бяспецы Барэлю. Я сказаў шчыра, вось глядзіце, палітвязні растуць, забойствы ёсць, мяжа пад крызісам, пагібаюць польскія салдаты, Лукашенко працягвае вайну. І дзе стратэгія Еўрапейскага Саюза? Ёсць заключэнне Савета Еўрапейскага Саюза. Савет ЕС – гэта структура, якую узначальваюць прэзідэнты ці прэм'еры 27 краін членаў Еўрапейскага Саюза. Яна ёсць на паперы, а ў дзеянні няма. І я не разумею, у чым тады вашая стратэгія, спадар верхоўны камісар. Яе няма, і вы павінны гэта прызнаць. Бо калі вы мне кажаце, што санкцыі гэта інструмент, а вы год не можете прыняць пакет, бо не можете ўзгадніць з 27 краінамі. Калі мы ставім пытанне адказнасці, ну добра, мне зрабілі сустрэчу 10 красавіка перад 27 краінамі, членамі Еўрапейскага Саюза, дзе мы прадставілі 3 варыянты, 3 механізмы і прадставілі доказы, як гэта зрабіць. Што пасля гэтага? Нічога. Ну, ён сказаў, я кажу, прабачце, можа я сказаў вельмі рэзка, а ён мне у адказ сказаў, а я вам дзякую за то, што вы былі шчырым. Я дзякую, потому что мы не сустракаемся дзеля таго, каб сказаць, якія мы добрыя, як усё цудоўна. Я не згодны. І ў выніках гэтай размовы ён сказаў, я даю даручэнне
Першае, правесці запрасіць Светлану Ціхановскую на наступнае паседжанне. Ну ён прыблізна сказаў верасень, хутчэй за ўсё это будзе можа кастрычнік. Я спадзяюся, што он датрымае слова. На Савет міністраў замежных спраў дзеля таго, каб сфокусаваць увагу на тэматыцы Беларусі. Другое, правесці канферэнцыю донарскую ці палітычную канферэнцыю па тэматыцы Беларусі. Пакуль ён яшчэ верхоўны камісар Еўрапейскага Саюза. І нам важна гэтую планку трымаць, бо прыходзіць новы камісар, гэта хутчэй за ўсё прэм'ерка Эстоніі, каб яна бачыла гэты ўзровень. І ён даў гэтые даручэнні. Па пытаннях адказнасці я дакладна звярнуўся. У вас ёсць юрысты, у вас ёсць адпаведныя дэпартаменты. Давайте правядзем кансультацыі. Бо ёсць таксама у іх там засцярогі. Вось тут гэта можна зрабіць, гэта нельга зрабіць, а гэта ўвогуле не наша кампетэнцыя. Ну так, слухайце, ну забалтаць можна все, што заўгодна. Ставілася пытанне аб падпісанні, напрыклад, пагаднення аб асацыяцыі з Еўрапейскім Саюзам. Ну, і адразу кажуць, юрысты Еўрапейскага Саюза супраць. Гэта немагчыма падпісаць, бо мы не дзяржава, да? Мы не ўрад, так скажем, у агульным разуменні гэта слова. Ён кажа, окей, ну давайте подумаем над іншымі варыянтамі, бо это праблема. Яму кажуць спецыялісты Еўрапейскай камісіі. Он кажа, так мы тут, ось так паказваем, мы тут, каб вырашаць праблемы. Ну, мяне зматывавала гэтая сустрэча. Ён выйшаў на калідор, яшчэ дадаткова даў даручэнне, так што я спадзяюся, ну тут будзе нейкі крок з іх боку. Але шчыра, вязка, цяжка, шмат трэба ім тлумачыць, шмат пераконваць, ісці, прыязджаць, сустракацца. Ну, так робіцца еўрапейская палітыка. А зараз старшынства Венгрыі. Мы разумеем, што паўгады яно увогуле выкідваецца. Ну, але... То есть вы лічыце, што Венгрыя садыграе такую, ну, скажем так, не то, што негатыўную, а не вельмі станоўчую ролю. Для нас было вельмі важна, каб санкцыйны пакет па Расіі, санкцыйны, які таксама тычыцца і Беларусі, і санкцыйны пакет па Беларусі былі прыняты яшчэ падчас бельгійскага старшынства. І гэта ўдалося зрабіць. Добра. Значыцца, наступнага падчас Венгрыі чакаць не прыходзіцца. Гэта зразумела, Венгрыя не будзе гэта рабіць. Хаця у нас сёння была нарада ў НАУ, і мы дамовіліся, што мы прапануем, на што спадзяемся, што і венграм будзе цяжка адказаць не. У нас, на жаль, Лукашенко стварыў столькі запасаў, да, падставу дзеля таго, как будуць санкцыі, то есть вышэй галавы, да, вагонамі можна накіроўваць, калі не цягнікамі цэлымі. Так вось, мы прапануем, але польскае старшынства, якое уступае 1 студзеня, ужо пачынае запытвацца, што трэба зрабіць. Так што, вось, разумееце, галоўнае, каб скараціць гэтыя паўгады да 3 месяцаў умоўна, каб гэта пауза была 3-месячная. Вось гэта для нас галоўная задача. Ну, конечно, не хапае, можа, чалавечых ресурсаў. Просто не хапае людзей, я скажу шчыра. Нас не хапае. Да, гэта праблема, наколькі я разумею, для ўсіх структур дэмакратычных сілаў. Гаспадар Павел, смерць былога амбасадара Беларусі ў Германії Дзеніса Сідарэнкі ну как бы падштурхнула, я так разумею, народныя амбасады Беларусі. Вы, я так разумею, далучыліся таксама да гэтага зварот да беларускіх дыпламатаў. Ну, коротко кажучы, зварот быў пераходзьце на наш бок. Вот вы як дыпламат, скажыце, вы сапраўды разлічваеце, што спрацуе? Не, ну я не думаю, што гэта прама спрацуе на тое, што яны прыйдуць зараз у дэмакратычныя структуры, але я скажу наступнае. Пры сённяшняй сістэме у міністэрстве замежных спраў, калі Алейнік, гэта міністр фіаска, я падтрымліваю гэты тэзіс, я пісаў аналітычную запіску ў 2022 годзе заходнім амбасадарам і рабіў прагноз яго дзейнасці. Шчыра скажу, я быў задаволены яго прызначэннем, бо я ведаю Алейніка з 2000 года. З 2000 года вельмі часта сустракаўся, размаўляў і ў афіцыйных, і ў прыватных размовах. Гэты чалавек шмат кажа, не валевы, не сістэмны, не актыўны, не мабілізаваны і не здольны дасягнуць выніку. Так адбылося. Так ён аддаў фактычна пад КДБ ўсё міністэрства замежных спраў. І адбыліся самыя буйнейшыя. Пачаліся яны, конечно, пры Макею, але ўжо ён завершыў гэтай чысткі міністэрства замежных спраў. Але ўсё ж такі Міністэрства замежных спраў заўсёды лічылася яшчэ тады, калі я быў маладым дыпламатам. Я памятаю, хтосьці мне з дасведчаных уже такіх нават старых там БССРаўскіх дыпламатаў казаў, што гэта найбольш апазіцыйнае міністэрства з усіх органаў дзяржаўнага кіравання ў Рэспубліцы Беларусь. Так лічыла КДБ. Чаму? Таму што дыпламаты працуюць у дэмакратычных краінах. Ну, хтосьці працуе ў Пакістане, ці там назваць Пакістан не дэмакратычна, я не ведаю, там ну нейкую возьмем краіну там Венесуэлі, да? Хтосьці працуе ў Венесуэлі, але другую камандыроўку ён можа апынуцца ў дэмакратычнай краіне. І яны атрымліваюць гэты досвед. Яны вяртаюцца ў Беларусь і спрабуюць гэта нейкім чынам рэалізаваць
працаваць у Беларусі. Таму яно было апазіцыйна. Так вось, 80-90% беларускіх дыпламатаў не пройдуць паліграф. Не пройдуць. Я ў гэтым перакананы. З улікам таго, з кім я асабіста камунікаваў з 2020 года, з кім камунікавалі маі калегі по дэмакратычнаму руху. Я ведаю іх погляды, я ведаю іх думкі. Калі тут людзі жывуць, і уяўляеце сабе, якія ім пытанні ставяць у сустрэчах у Міністэрства замежных спраў, колькі ім прыходзіцца хлусіць, альбо проста маўчаць, альбо разводзіць рукамі. Я ведаю гэтыя прыклады на ўзроўні паслоў, калі проста яны маўчаць у адказ, бо яны не гатовы хлусіць. Аргументаў няма. І вось яны не пройдуць паліграф. Гэта сітуацыя вельмі трыгерная, тое, што адбылося з Денисом Сидоренко. Ён пайшоў на сделку з сумленнем. Чалавек таленавіты быў, чалавек вельмі інтэлектуальны, праеўрапейскіх поглядаў. Я ведаю яго больш за 20 гадоў, яшчэ як начальнік управлення інфармацыі. Пазней ён Европу адказваў. Як паслы мы былі побач з суседзямі. Я ў Парыжы, он Берлін, ён прыязджаў да мяне ў госці, я прыязджаў у Берлін у госці. Гэта праеўрапейскіх поглядаў. Чалавек хутчэй такой макеевскай школы, як умоўна можна назваць. І ён пайшоў на сделку з сумленнем у 2020 годзе. Ён пайшоў, вырашыў працягнуць працу на рэжым. Это як Мірончык мне сказаў, пасол у Швецыі. Я застаюся дзеля таго, каб дапамагчы нам выйсці з гэтага крызісу праз ОБСЕ. Я з ім размаўляў у 2020 годзе пасля гэтых падзей. Вось. І тут ён вяртаецца, не праходзіць паліграф, не праходзіць другі раз, пачынаюцца допыты, і ў яго эмацыйны зрыў. Конечно, у яго павінен быць эмацыйны зрыў. І уяўляйце сабе, вам паставіць пытанне, ці лічыце вы легітымна абраным прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь Александра Лукашенко? І вось сидзіць такі дыпламат, пасол. Што ён вам на гэта скажа? Які ён ведае, што былі сфальсіфікаваныя выбары, калі ён ведаў, як яго прагаласавалі ў пасольстве? Ён, конечно же, адкажа так. Але што пакажа паліграф? Не. Ну, умоўных такіх пытанняў. Кожны дыпламат, які мае нейкі бэкграунд, такое самаразуменне, можа, сваёй ролі, важнасці дзяржавы, Беларусі, ён праводзіць таксама шмат сустрэчаў па-за пратаколам, неафіцыйных, нават прыватных, дзеля таго, каб атрымаць інфармацыю, перадаць інфармацыю, разумець сітуацыю. І не абавязкова ён будзе інфармаваць аб гэтым Мінск, Міністэрства замежных спраў. І гэта робіць шмат якія паслы, якія лічаць сабе, што яны просто асобы. Да? Калі ты адбываеш нумар, то ты гэта не робіш. Так вось, я думаю, што ў Берліне, конечно, былі такія сустрэчы, аб якіх он мог не інфармаваць МЗС. А пазней на паліграфе было пытанне. Ці адбывалі вы такія сустрэчы, пра якіх вы не інфармавалі? Ён адказаў не, бо не мог сказаць так. А паліграф паказаў іншае. Саветнік па бяспецы піша заўсёды запіску на кожнага дыпламата, які заканчвае свой контракт у пасольстве. І контракт перарываецца, мы ж таксама гэта ведаем. Гэта унікальная сітуацыя, гэта была абразліва. Я памятаю з паслом, ты вяртаешся, а ты заново павінен зноў прасіцца ў МЗС. Стукаться ў дверь. Возьмите мяне, калі ласка. Я прапрацаваў 20 гадоў. Неважно. Возьмите мяне, калі ласка. А возьмуць ці не возьмуць, невядома. До 2020 года быў выбарачны паліграф. Пазней пачалі пагражаць, што калі хочаш з'ехаць у краіну, то абавязкова ты пройдзеш, інакш не з'едзеш на замежную камандыровку. А з 20 года гэта абавязковы паліграф. Так што беларускія дыпламаты, калі паставіць мэту, бо на паліграфолах можаш розныя ж пытанні задаваць, але калі запіска пашла КДБ паставіла прэтэнзіі, Церцелю гэта потрапіла на стол, ці намесніку старшыні КДБ, і пачалі задаваць пытанні. Вось з гэтага пайшлі праблемы. Яшчэ цікава, што ніхто сёння з беларускіх дыпламатаў не можа паехаць у адпачынак у Еўрапейскі Саюз. Падпісан такі загад па Міністэрстве замежных спраў. Яны баяцца, што беларускія дыпламаты будуць крыніцай інфармацыі, будуць перадаваць інфармацыю, яны баяцца, што іх завербуюць. І трэцяе, яны баяцца, што беларускія дыпламаты могуць застацца на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза. Ніхто ў адпачынак у дэмакратычнай краіны ездзіць не можа. Всё. Калі ласка, там можете Турцыю максимум. У Эмираты можете поехать. Калі уже про, может быть, до темы прызначэння звярнуцца, вы зазначили такая вот фраза «связка Рыжанкоў-Пяткевич». А чаму Рыжанкоў-Пяткевич? Вот і гэта вот менавіта связка. Чаму не Рыжанкоў круты, да прыкладу, там ці яшчэ? Чаму? Яны аднакурснікі, яны вучыліся разам на юрыдычным факультэце Беларускай дзяржаўнага універсітэта. Год раней за мяне скончылі, яны сябравалі. Дарэчы, калі Рыжанкова выдалялі з тэрыторыі Польшы, ён быў выдалены намеснік амбасадара, тады я працаваў амбасадарам, яму першы, хто пазваніла Пяткевич, і другі Канаплёў. І сказалі, мы тебя в обиду не дадим.
все, что необходимо, мы для тебя сделаем. Таму гэта звязка, яны по характару, по ментальнасці вельмі падобныя, Петкевіч і Рыжынкоў, сістэмныя, добрыя арганізатары, жорсткія, калі нават не сказаць больш жестокія, да, людзі. Таму я думаю, што яны будуць блізкі. Круты, ён хутчэй, яны гатовы працаваць, Петкевіч хутчэй Рыжынкоў нумар 1. Петкевіч таксама лідарскага кшталту характару чалавек, але круты нумар 2. Ён не лідар. Ён не падыходзіць у гэтую каманду. Ён не будзе ўмешвацца ў справы Рыжынкова, напэўна, бо ён тут не мае досведу. Петкевіч не будзе ўмешвацца ў справы Рыжынкова, таму што яны сябры. Вось, ну, а зразумела, што Петкевіч будзе мець перад крутым лідыруючую ролю па арганізацыі перапрызначэння Лукашэнкі на ўзурпаваную ім пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Таму, ну, а што тычыцца, конечно, Рыжынкова, ну, я ўзгадываю, што той чалавек, які фактычна ваяваў з Макеем, это была вайна, аб гэтым ведаў весь міністр, все міністэрства замежных спраў, ён пісаў дакладныя, закладныя Лукашэнку. Нават ёсць такая гісторыя, памяці былі некалькі скарачэнняў дзяржаўнага апарата Рэспублікі Беларусь. І вось прыйшоў загад скарачаць МЗС. Першы раз Макею ўдалося адбіцца, другі раз прыйшоў загад скараціць там на 5 ці 10%. Я не памятаю уже дакладна. Таксама па пасольствах. Ну, Макей напісаў сваю дакладную Лукашэнку, што ён супраць. Я брунтаваў гэта, чаму гэта не варта рабіць, трэба з Еўропай развіваць адносіны, якраз это быў адзін з аргументаў, пашыраць нашы альтэрнатыўныя кропкі апору, над чым стаяць беларускай дыпламатыі. У адказ ён атрымаў Лукашэнкі дакумент скараціць на 25%. У гэты дзень ён атрымаў 10, я памятаю, гадзіне 12, ён сабраў свой, там, не знаю, портфель, сеў у машыну, з'ехаў домой. Ён быў у шоку. Яго апусцілі, яго прынізілі, бо ён быў аўтарытэтным міністрам, былым кіраўніком адміністрацыі, а тут аказалася адміністрацыя супраць яго. Макей, Рыжынкоў заўсёды ваяваў супраць Макея. Дарэчы, Рыжынкоў з'яўляецца аўтарам ідэі 3+2. Что такое 3+2? Гэта базавае пасольства. Калі там ёсць пасол, саветнік па эканамічных палітычных пытаннях і консул, плюс вадзіцель загадчай гаспадаркі і бухгалтер. 3+2. Вось такую схему ён прапанаваў рэалізаваць Макею. Макей не лічыў, што яна аптымальная, ён змагаўся супраць гэтага, але это такія нават тэхнічныя, я вам расказваю, пытанні. Там па палітычных пытаннях было шмат супярэчанняў. Бо Рыжынкоў вельмі амбіцыёзны чалавек. Калісьці яго марай было быць міністрам замежных спраў. Я гэта ведаю дакладна. Ну, зразумела, калі ён быў першым намеснікам, ён уже марыў пра кіраўніка адміністрацыі. Ну, але зараз ён стаў міністрам. Гэта выклік. Я скажу так, это выклік. Чаму? Таму што ён вельмі актыўны чалавек, ён змабілізаваны, сістэмны чалавек, ён будзе спрабаваць штосьці тут зрабіць, але важна зразумець, што, па-першае, ён адказны за рэпрэсіі, Рыжынкоў. І гэта трэба не забываць. Ён адказны за рэпрэсіі супраць дзеячаў культуры, супраць сродкаў масавай інфармацыі, супраць спорту. Ну, вось кіраўнік нацыянальнай бібліятэкі Гігін. Ну, гэта ж яго рук дзела, да? Нават ён датычны да выбараў умоўных у парламенце, дзе там сеў рускі свет. Дарэчы, санкцыі адносіны да яго ўведзены Еўрапейскім саюзам, Великабрытаніяй, там Швейцарыяй, Чарнагорыяй і шмат якімі краінамі США не ўвялі супраць яго санкцый. Я вось таксама здзіўлены, можа, мы так дзесьці не пабачылі, што ён не пад санкцыямі. А за што? За тое, што ён працаваў у падтрымку прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Ну, так напісана ў санкцыях. У сістэме, у тым ліку адміністрацыі і Міністэрства замежных спраў. Як зняць з яго санкцыі? Як яму з'явіцца на нейкім форуме? Гэта будзе пытанне. Зняць гэта можна толькі, бо ў Макея была аналагічная сітуацыя. Ён быў кіраўніком адміністрацыі і з санкцыямі пайшоў на пасаду міністра. Я памятаю гэтай перамовы ў Парыжы, але тады былі ўмовы крокі насустрач. Якой крок насустрач можа зрабіць Рыжынкоў? Вызваліць палітычных зняволеных, дзеля таго, каб далі яму магчымасць прыехаць. Няхай вызваляе. Вось, дарэчы, пра палітычных зняволеных і з двух бакоў я б хацеў з вами дакладней две тэмы паралельныя. Першая, наколькі вот мне расказвалі, Пяткевіч у свой час яна была такая задзейнічана ў перамовах з ЗША па вызваленні палітвязняў. Ці не ёсць у тым ліку зараз яе вяртанне, гэта можа быць намёк на тое, што распачнуцца тыя ж самыя спробы гандлю
наконт палітвязняў з ЗША, з Еўропай? Я не думаю, што яна будзе адказваць пры жывым Рыжынкове за гэтае пытанне. Конечно, за гэта будзе адказваць Рыжынков, ён з гэтым не падзеліцца Спіткевіч, напэўна яна будзе адказваць. Вы ж казалі, связка. Да, ну па што Рыжынков пачуў ад Лукашэнкі дакладны месседж. І так это было за часоў Макея, пазней яму пачалі палкі ў калёса ставіць, конечно, што ён напрамую падпарадкоўваецца Лукашэнку. Зразумела, што там будуць пісаць нейкія рэкамендацыі, калі Піткевіч будзе курыраваць МЗС, я думаю, што ён, конечно, будзе з ёй гэта ўсё прамаўляць, але будзе тут дастаткова функцыянала у Рыжынкова дзеля таго, каб напрамую ставіць гэтыя прапановы Лукашэнку. Пытанне ў тым, што калі сёння нават мы ўявілі сабе на пасадзе міністра замежных спраў Беларусі Уінстона Чэрчылля, нават ён не змог бы змяніць знешнюю палітыку Беларусі, бо умовамі зменаў з'яўляюцца вызваленне палітычных зняволеных, умовамі з'яўляецца спыненне рэпрэсій, гвалту, які ідзе на Беларусь, умовы з'яўляецца спыніць падтрымку агрэсіі, за гэта, дарэчы, уведзены апошнія санкцыі, якіх мы дамагаліся супраць Украіны, умовы з'яўляецца спыніць міграцыйную вайну супраць суседніх краінаў. Ці ў стане гэта выканаць Рыжынков? Не. Хто рашэнне будзе прымаць? Лукашенко. Калі Лукашенко будзе прымаць гэтыя рашэнні і будзе падыгрываць Рыжынкову, бо разумеюць, што давайте паспрабуем штосьці захатам пагуляць, ён атрымлівае две праблемы. Першае, як на гэта адрэагуе Крэмль, а Крэмль на гэта адрэагуе негатыўна, і гэты досвед уже паказваў неаднойчы, ён не дасць Лукашенку самастойнасці на еўрапейскай палітыкі. Гэта выклік Крэмлю. Таму Крэмль будзе рабіць спецаперацыі, будзе рабіць захады, закіды. Я калісьці, можа, расказваў, колькі было спробаў нармалізаваць адносіны з Польшай, калі я працаваў амбасадарам, калі за дзень да візіта прэм'ер-міністра затрымліваюць вайсковага аташэ Польшчы ў Мінску, затрымліваюць Анжэліку Борыс, нібы з наркотыкамі на мяжы, каб сарваць візіт кіраўніка парламента. Калі мы спрабавалі нармалізаваць адносіны, дамовіцца па гэтых крытычных момантах, працавала КДБ па ўказцы Крамля. Таму тое самае будзе адбывацца. Другі выклік. Калі Лукашенко будзе дапамагаць Рыжынкову, ён менавіта будзе дапамагаць яму расці ў статусе. На сёння, я скажу так, Рыжынков можа паўтарыць лёс Макея 2020 у 2030 годзе. Рыжынков не працуе ні на кога, апрача сабе. Ён заўсёды працаваў толькі на сабе. Ён знаходзіцца ў гэтай сітуацыі, якой знаходзіцца. І зразумела, ён на сёння будзе падыгрываць Лукашэнку. Але заўсёды ў яго галаве стаіць галоўная мэта. Ён сам. Рэалізацыя яго амбіцый. Яго амбіцыі быць прэзідэнтам краіны. Гэта маладыя ваўкі, ну, уже такія адносна маладыя, і Рыжынков, і Піткевіч, якія прыйшлі зараз да ўлады. Ну, фактычна ён быў, яна вярнулася, але такі звязка атрымліваецца. У нейкім сэнсе гэта і круты там можа быць, ён дрогне, у нейкі момант можа перайсці да іх, якія будуць у крытычны момант рабіць усё, каб пераняць уладу ў Беларусі. Рыжынков марыць быць не міністрам замежных спраў. Ён марыць аб месцы Лукашэнкі. Таму Лукашенко зрабіў стратэгічную памылку. Сёння, дапамагаючы Рыжынкову нармалізаваць адносіны з Еўропай, ён будзе падымаць яго статус у вачах беларускага грамадства. Рыжынков працаваў намеснікам кіраўніка адміністрацыі. Ён камунікаваў вельмі актыўна з рэгіёнамі. У рэгіёнах ён вырашаў пытання. Аб ім застаўся след, як аб чалавеке, які гатовы вырашыць і абяцае і вырашае пытанне. Гэта той чалавек, які мае аўтарытэт на сярэднім узроўні кіраўнічага апарата, які стаміўся ад дурноты, ну, можна больш жорсткія словы, Лукашэнкі. Зразумела, што галоўнае кіраўніцтва, першыя чыноўнікі, яны не будуць глядзець на Рыжынкова, будуць глядзець на Лукашэнкі. Але калі Лукашэнкі няма, вось тут узнікае роля Рыжынкова. Далей, у яго не будзе добрых адносінаў з Лаўровым. Я ў гэтым перакананы. Нягледзячы на тое, што першы тэлефонны званок ён зрабіў Лаўрову, і заўсёды ўсе міністры першы візіт рабілі ў Маскву. І я ездзіў з такімі візітамі яшчэ, як быў у сістэме міністэрства замежных спраў. Магчыма, ён, вось цікава, паедзе ў Маскву. Калі не паедзе ў Маскву, то ввогуле будзе цікавая гісторыя. Але хутчэй за ўсё паедзе ў Маскву, але ў іх з Лаўровым не атрымаецца, бо Лаўроў, гэта, калі шахматная вось дошка возьмем, гэта каралева. Ну, зразумела, хто кароль, да? А ва ўспрыняцці Лаўрова Рыжынков гэта афіцэр. Не пешка, но афіцэр. Лаўроў ніколі не будзе глядзець на Рыжынкова на роўнага. У іх не будуць добрыя адносіны. Яны будуць на яго глядзець крытычна. Таму
Я бы на месцы Рыжэнкова таксама і баяўся пра свой лёс, пра ўсе іншыя пытанні, ну, але это іншая гісторыя. Так што Лукашенко, думаю, што зрабіў памылку, ён тактычна хоча скарыстацца гэтай сітуацыяй, каб стабілізавацца ў адносінах патэнцыйна з Еўропай, але умоваў столькі, што яны невыканальныя, я ў гэта не веру. А таксама для яго важна перайсці на гэты новы тэрмін узурпацыі ўлады. Вось для гэтага ён і ўзяў гэтых людзей. Яны здольныя гэта зрабіць, таму гэта таксама для нас выклік, ну, гэта значыцца, што трэба яшчэ больш працаваць. Але, спадар Павел, у Рыжэнкова могуць быць любыя амбіцыі, дзесьці там затаенныя планы і гэтак далей. І нават калі Лукашенко там не будзе, але там ён будзе не здольны. А сям'я? Я не кажу конкретно Витя там Лукашенко, але лукашэнкаўская сям'я аддадуць гэта ўсё нейкаму там Рыжэнкову, які пад сябе будзе. Слухайте, ну все ж залежыць ад канкрэтнай сітуацыі, калі Лукашенко пры жыцці сваім аддасць уладу Віктору, бо Мікалай ён не можа. Нават канстытуцыя напісаная Лукашенкам. Здзіўна, чаму Лукашенко усе кажуць пра Мікалая. У меня была недавно размова з адным былым прэзідэнтам, і ён мне сказаў, што менавіта яму асабіста Лукашенко сказаў, што ён стаміўся. Ну, тое, што ён кажа публічна. Але адысці не можа, пакуль таму, што яшчэ не ў стане перадаць уладу Мікалаю Лукашенку. Но, але ён жа сам перапісаў гэтую канстытуцыю, па якой Лукашенко павінны пражыць 90 гадоў, каб колі споўнілася 40. Каб той мог прэтэндаваць на пасаду прэзідэнта ўкраіне. Таму, калі мы з вами не бачым сцэнара перадачы ўлады пры ім, то тады менавіта ўзнікае гэты сцэнар. Менавіта звязаны з Рыжэнковым і таго атачэння, якое ён зможа сфарміраваць. А яно, я думаю, нават сфарміравана, умоўна. Я не буду тут інтрыг расказваць, што ён там сетку нейкую стварыў, там яго ўжо свае людзі ўсюды расстав. Не. Она умоўна існуе, бо ўсе стаміліся ад Лукашэнкі. Увесь дзяржаўны апарат стаміўся ад паліграфаў, і мы бачым вось гэты суіцыды, тое, што адбываецца. Людзі звальняюцца з дзяржаўнай сістэмы. Адток адтуль ідзе, адсюль ідзе адток з дзяржаўнай сістэмы. Таму, ну, дарэчы, сам, конечно, Рыжэнков, я думаю, пачне чысткі ў МЗС. Ён будзе пазбаўляцца тых, хто з ім быў на «ты». А шмат такіх людзей было у сістэме МЗС, ну, ўсё ж такі, ну, таго ўзросту, таго, можа, часу, калі ён працаваў, які да яго звярталіся, Максім. Ён будзе прыбіраць тых людзей, якія былі блізкі да Макея. Першы, я думаю, ахвярай можа быць Шестакоў, намеснік міністра, гэта адзін з родных Макея. Вось, ён будзе мяняць, конечно же, намеснікаў. Я думаю, што ўсім тым, хто менавіта быў у вайне задзейнічаны з боку Макея супраць Рыжэнкова, трэба прыгатавацца. Іх час уже заканчваецца, ім трэба будзе схадзіць. Але Рыжэнков ніколі не кіраваў калектывамі, дзе шмат трэба прымаць кадровых рашэнняў. Ён быў кім? У спорце, да, там памочнікам, Алімпійскі камітэт, нейкім сэнсе кадровыя рашэнні, хаця там, я разумею, генеральны секретар там прымае рашэнне. Але намеснік кіраўніка адміністрацыі ён не прымае кадровых рашэнняў, он узгадняе, да, але не прымае. Вось як міністр, у меня кожны тыдзень быў кадровы дзень, і там былі дзесяткі асобаў. Звольніць, прыняць, працягнуць кантракты, гэтак далей. Вось ён трапляе ў гэтую сітуацыю. Ён будзе ад гэтага шчаслівы, што ён будзе звальняць дыпламатаў, прызначаць дыпламатаў, цэнтральны апарат, замежжа. Ён будзе паслоў прапаноўваць. Яго ўплыў зараз, і ён зможа сфарміраваць сваю кадравую службу. Ён будзе гэта рабіць. І карт-бланш яму з боку Лукашэнкі дадзены. Наколькі высокі? Ну, паглядзім, пабачым. Дарэчы, а што там з Францыяй? Сапраўды ўсё вот так вот? Слухайте, ну гэта две крыніцы. Спачатку адна расказала нам аб тым, што 2 месяцы таму назад быў прыезд спецыяльнага пасланніка прэзідэнта Макрона, што ён уязджаў у палац Лукашэнкі на аўтамабілі з зацемнёнымі шыбамі, што адбылася, гэта было патаемна, каб ніхто не бачыў, што адбылася размова з Лукашэнкам і з Рыжэнковым. Пазней, пазамінулым тыдні, была інфармацыя аб тым, што Рыжэнков вядзе перамовы з Елісейскім палацам. Ну, так умоўна называюць офіс прэзідэнта Францыі. Вось. Таму ён наш такі вось спрабаваў знайсці гэтыя каналы праз французскую дыпламатыю нейкай камунікацыі. Я думаю, што ініцыятыва была з французскага боку.
не з боку Лукашэнкі. Мы памятаем з вами інфармацыю, Матолька бадай жа публікаваў аб тым, што кіраўнік выведкі французскай прылетаў, памятаеце, да? Это пазней, калісьці Макрон, адказваючы на канферэнцыі ў Славеніі, здаецца, сказаў, што мы зрабілі памылку, калі не адказалі на прапанову Лукашэнкі уступіць у НАТО. Адкуль ён гэта ўзяў? Ўсё ж таки я працаваў паслом Францыі, я не разумею. Ну вось такі тэзіс. Значыцца, там няма ўсё ж таки дакладнага разумення, на жаль, сітуацыі ў Беларусі, што адбываецца, але для французаў вельмі важна сказаць Лукашэнку, што не ўмешвайся далей у агрэсію. Бо калі ты ўмешаешься, з табой усё. І вось у гэтым і была камунікацыя. Я думаю, што менавіта пра гэта шла размова. Ну а зараз, конечно, можа быць другі канал. Можа Рыжынкоў штосьці прапанаваць. Ён антыпольскі дыпламат, ён ненавідзіць Польшу. Боже мой, адкуль іх усіх такое вот антыпольскае? Это ад Лукашэнкі ідзе, плюс ён быў выдвараным дыпламатам, выдаленым дыпламатам з тэрыторыі Польшы. І яго пазней, калі ён... А за што яго турнулі? Это быў прынцып узаемнасці. Там атрымалася, што он уже там па 3, там уже гісторыя, гэта асобна, можна напісаць кнігу, як гэта ўсё адбывалася. Вось. І ён гэта выбачыць не мог. І ён пазней заўсёды, я памятаю, я застаўся амбасадарам, і мы ўсё стараліся знайсці гэтае рашэнне па Саюзу палякаў. Ён нават напісаў дакумент ужо з адміністрацыі прэзідэнта з абвінавачаннем мяне, што я выступаю за польскія інтарэсы. Не як беларускі пасол, за польскі інтарэс, бо я змагаўся за тое, каб вырашыць праблему з прызнаннем другой часткі Саюза палякаў. А ён перашкаджаў. І гэта было вельмі моцна. Гэта можа было быць асабістае, не выключаю. Але гэта было ў тым ліку антыпольскае. І пазней на ўсіх пасадах гэта заўсёды праяўлялася. Але я не выключаю, што ён вельмі прагматычны чалавек. Ён працуе на сябе. І што ён можа быць тым, хто можа даць месседж таксама і палякам. Глядзіце, зараз Лукашэнку прыціснулі. Мы ж з памяці колькі мы казалі, што з Лукашэнкам трэба дзейнічаць моцна. Кітай і Польша, да? Дуда ў Пекіне, Сікорскі тут. І што адбываецца? На мяжы ўжо ў дзень дзесьці там па 50, па 40 нелегальных мігрантаў. Даходзіла до 300 яшчэ некалькі тыдняў таму назад. Да атакаў, калі яны спрабавалі забіць і забілі аднаго з польскіх салдатаў. 25 параненых. Таму тут яны могуць паспрабаваць штосьці прапанаваць Польшы. Пажывем, побачым. Ну, галоўнае не наступаць на гэтай граблі еще раз, когда просто в лоб, как черенком этим треснет. Ну, я это кажу усім заходнім партнёрам. Ну, кожныя 5 гадоў вы будете паўтараць. Нема зараз такого пасылу, я не буду тут кагосьці дэматываваць, нема, але ўсё ж таки мне ёсць такое апасенне, што хтосьці ж можа зноў паспрабаваць. Палітыкі ж таксама мяняюцца тут. Але прыбраць мігрантаў з мяжы з Польшай, гэта ахопіць для Варшавы, каб пачаць, ну, нейкае там, можа быць, спрабаваць палепшыць адносіны з рэжымам? Не палепшыць адносіны. Я таксама чую пазіцыю, у меня на гэтым тыдні будзе сустрэча з намеснікам міністра замежных спраў Польшы, я буду таксама пытацца. Я не думаю, што пытанне паляпшэння. Ім залежыць на тым, што Лукашенко не ствараў гэтых праблемаў на мяжы, а што ўзамен можа папрасіць Лукашенко? Ну што, ён можа папрасіць нейкі ўзровень палітычных кантактаў. Сустрэча міністраў замежных спраў у трэцяй краіне, ну, тэоретычна, я не праве тут вырашаць за спадара міністра замежных спраў Польшы Радаслава Сікорскага, але ён мае свой дакладны досвед адносінаў з рэжымам Лукашэнкі. Ён ведае, хто такой Лукашенко. Мне падаецца, што самае апошняе гэта верыць Лукашэнку, самае апошняе гэта верыць пасланнікам Лукашэнкі, такім як Рыжынкоў. Это самае апошняе, што можа быць. Што яны яшчэ могуць гандляваць? Галоўнае ж агрэсію яны падтрымліваюць. Глядзіце, што зараз заявіў Муравейка учора у эфіры ОНТ. Ну, гэта ж увогуле прапагандысцкія жахлівыя заявы. Я хачу спытацца у гэтага генерала, якім правам ён вырашае лёс, жыццё маіх дзяцей, маей матулі, маіх блізкіх, родных, мой лёс, майго жыцця. Хто табе даў права трэсці гэтай ядзернай дубінкай і расказваць, калі што, мы дадзім адказ. Нам што, хтосьці пагражае? Хтосьці плануе ступіць на тэрыторыю Беларусі, а можа ядерны удар плануе нанесці. Яны же пойдуць да таго, што яны на гэтым парадзе 3 ліпеня пакажуць гэтую ядерную зброю. Ці муляжыце, што яны будуць далей гэта зміцер паказваць. І ён гандлюе гэтым, сидзіць надменны генерал з усмешкай, расказвае, калі што, мы навучыліся выкарыстоўваць ядерную зброю, будьце ўпэўнены, мы зможам яе прымяніць. Якім правам? Хто ты такі, Муравейка, што ты вырашаеш лёс нас, беларусаў, нашага жыцця? І беларусы, просто не ідзіце на гэты парад.
Хочется паглядзець на ядерную зброю, якая можа забіць нас усіх у один момант, тому что такія ідыёты, як Лукашенко і яго генералы сидзяць. Ці Муравейку увогуле, ну это ж дадумацца, і он рассказывае гісторыю аб тым, што палякі іх пазбавілі фінансавання. Таму яны прыдумалі гэты міграцыйны крызіс. Гэта значыцца, як яны прыдумалі. У 2021 годзе заслалі сваю выведку у беларускія пасольства за мяжой, каб там арганізаваць нелегальных мігрантаў, выдаваць візы, адкрылі консульскі пункт у аэрапорце Мінск, які таксама выдаваў візы, калі яны прыляталі. Усё гэта польскія спецслужбы. Пазней закрылі гэты кірунак Расія. Зараз яны завербавалі расійскіх консулаў, каб тыя выдавалі з афрыканскіх краін візу, тады былі арабскія, зараз афрыканскія, прывозілі іх на межу з Беларусю, уначы дастаўлялі да граніцы з Польшы, атакавалі, а палякі шлі в Брюссель і казалі: глядзіце, нам грошы патрэбны. Правда? Ну это вось метадичка з Крамля, вось такая сидит человек, пацифіст яшчэ рассказываю, чаму 10 батальённа-тактычных груп яны размясцілі каля межу з Беларусю. Вы здзіўлены, спадар Муравейка, а не вы зрабілі заяву аб тым, што у нас ёсць права прарубіць калідор на балтыйскія порты з выкарыстаннем сілы у Казахстане. Менавіта ж вы сказали, это хто прапанаваў агрэсію супраць Літвы? Вы. Не вы ли сказали ў 2022 годзе, што Беларусь з'яўляецца удзельнікам спецыяльнай военной операции? Вы об гэтым сказали. Не вы ли генерал, першы намеснік дзяржсакратара Савета бяспекі, а тады яшчэ да гэтага намеснік начальніка генштаба адказвалі за прадстаўленне інфраструктуры тэрыторыі Беларусі для агрэсіі супраць Украіны. І вы здзіўлены, што тут батальённыя групы і што Польша мінуе і Літва міны выкладвае на мяжы сваёй. Так яны ж міны робяць, каб на іх не напалі. Ну, видите, якая прапаганда? Наш абавязак – гэта казаць беларусам. Гэта хлуслівы генерал, які не мае права насіць гэтыя пагоны. Зрываць такія пагоны надо. Я не пытанне яго адказнасці турму. Гэта чалавек безадказны. Хлуслівы, безадказны чалавек, які з надменнай усмешкай расказвае пра тое, як ён прыменіць ядерную зброю. Спадар Павел, я б хацеў яшчэ тэму палітвязняў закрануць, але з іншага боку, вось тыя 5 украінцаў, якія былі вызваленыя, і сярод іх у тым ліку былі і палітвязні, і вось гэта, як прапаганда гаварыла, тэрарыст, які быў датычны нібыта да нападу на расійскі самалёт А-50. Вельмі таямнічая ўся гэтая гісторыя. Вам як дыпламату, што бачыцца ў гэтай сітуацыі, як гэта можна дасягнуць і дзякуючы чаму і за што? Вот, ну, я не ведаю, што паабяцалі там Лукашенку, што ўсё ж таки пайшоў на гэта? Па-першае, гэта сделка паміж Украінай і Расіяй. Лукашенко выконваў, на мой пункт гледжання, толькі тэхнічную місію. Нашы юрысты Народнага антыкрызіснага ўправлення, можна пачытаць у тэлеграм-канале, і Павел Латушка, і НАУ далі ацэнку юрыдычную на падставе Жэнеўскіх канвенцый, што фактычна ваенны канфлікт адбываецца на тэрыторыі Беларусі. Бо гэта звязана з тым, за знішчэннем А-50 самалёта. Гэта звязана, што інтэрніраваныя асобы знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі. Дамоўленасць дасягалася паміж Расіяй і Украінай у адносінах да інтэрніраваных асобаў на тэрыторыі Беларусі. Так што ваенны канфлікт паміж Расіяй і Украінай адбываецца на тэрыторыі Беларусі. Беларусь адказвае за агрэсію, бо гэта факт ёсць. І, дарэчы, казалі парламенцкай асамблеі Савету Еўропы, кажа, што за гэта трэба панесці адказнасць, і ён панясе за гэта адказнасць, і генерал Муравейка таксама. Але Беларусь не удзельнік ваеннага канфлікту. Мы не удзельнічаем, таму што мы не накіравалі армію. То есть вось, ну, такая казуістика міжнародная, але на нашай тэрыторыі ёсць ваенны канфлікт паміж двумя краінамі. Вось дзіўная ацэнка міжнароднага права. Што тычыцца ролі Лукашэнкі, тэхнічная. Што мы бачылі? Я тут з Фрыдманам згодны з яго ацэнкай. Мы бачылі па відэо, што ідуць грамадзяне Украіны ў бок Украіны. А дзе абмен адбыўся? Абмена ж не адбылося. Значыць, абмен адбыўся дзесьці ў іншым месцы паміж Украінай і Расіяй, там, дзе ёсць мяжа сумесная ці лінія сутыкнення на лініі фронта, я не ведаю, ну, дзе гэта магчыма, каб было адбыцца. Там адбылося іншы абмен. Так што гэта дамоўленасць паміж Расіяй і Украінай. Лукашенко выканаў тэхнічную місію. Я не ставіў бы тут, не пераацэньваў, што тут вось, ой, Лукашенко ж нейкія там сабе пункцікі сабраў у сваю кішэню за тое, што ён зрабіў. Ён падпарадкаваўся волі Крамля. Крэмль сказаў: так, нам гэтыя патрэбны, значыць, ты іх нам аддаеш, і мы іх аддаем украінцам за тое, што яны нам аддаюць. Вось так это адбылося.
таким Ну, чынам на жаль, правда, мы не ведаем деталей. Ну, да. Так вот агульна ацэнка, я думаю, может быть такая. я просто я і спытаўся ваше бачанне, як это могло бы быць. Таким чынам, как бы казаць про тое, что гэты кейс можна у тым ці іншым выглядзе, але паспрабаваць датычна іншых палітвязняў, каб ён спрацаваў, наўрад ці даволі. З гэтай сітуацыі не, таму што зноў жа такі гэта паміж краінамі, якія ваююць, і тут дамоўленасць паміж імі не з Лукашэнкам. На жаль, так, але яшчэ раз, гэта не азначае, што і вось падчас кансультатыўнай групы і ёсць шмат камунікацый, адбудзецца бліжэйшым часам камунікацыя, і Вольга з кабінета наша Гарбунова стараецца, пастаянна шукаюцца нейкія варыянты. Праблема тым, што мы пакуль упираемся ў сцену. Лукашенко не хоча. Просто не хоча. Вось. Мы лічым, што ціск павінен быць яшчэ большы. Трэба так націснуць. Я пра гэта і казаў у Брусэлі, што вага гэтага ціску павінна быць больше, чым жаданне Лукашэнкі трымаць гэтых людзей. Гэта адзін са спосабаў. Я не кажу, што ён выключны, я не буду казаць. У гэтай складанай сітуацыі, калі раней 2015 год, там 16 палітвязні, і былі санкцыі і палітвязні, правы чалавека і лібералізацыя, напрыклад, у Беларусі, гэта адзін сцэнар. Калі мы бачым, што Лукашенко зараз агрэсар, што ён падтрымлівае вайну, што ён вядзе вайну на межах Еўрапейскага Саюза, што ён захапіў самалёт і забітыя людзі, і за гэта таксама ўсё ўведзены санкцыі, і ёсць палітзняволены, і тут вось цяжка гэта выключыць з агульнай ацэнкі. Бо, разумееце, суседзі ж таксама не хочуць здымаць санкцыі. Яны выступаюць усе памежныя краіны за павелічэнне ціску на Лукашэнку. Да? Наадварот, дзесьці ў глыбіні заходнія партнёры. Таму, дарэчы, Саліванам, калі мы сустракалі спецпрадстаўніком па санкцыйнай палітыкі, ён пагадзіўся з нашым падыходам, што трэба правесці агульнапалітычную дыскусію па стратэгіі па Беларусі, у тым ліку і санкцыйнай палітыцы, бо шмат мы губляем часу на тое, каб пераканаць партнёраў, чтоб яны прымянілі гэтай санкцыі. За гэты перыяд Лукашенко адаптуецца гэтым санкцыям. Ствараюцца фірмы пракладкі у трэціх краінах, яны находзяць схемы, лагістычныя маршруты будуюць, все, і выніковасць санкцый. І вось так крок бай крок, але гэта вельмі павольна. Зноў жа такі, гэта не азначае, што праца на гэтым кірунку не ідзе. Паглядзім, можа быць і сітуацыя, што вось і Ражынков, я думаю, паглядзіць інтэрв'ю. Можа ён зробіць нейкі крок. Можа Лукашенко яму і даў уже такую магчымасць. Паглядзіць інтэрв'ю, сон згубіць. Вы што, сёння столькі ўжо там яму напрарочылі не вельмі прыемных варыянтаў развіцця падзеяў. Я кажу праўду, я ведаю просто гэтага чалавека, ведаю, што кажу. Менавіта тое, што ён працуе толькі на сябе. Спадар Павел, сітуацыя такая, вот сустрэчы з еўрапейскімі палітыкамі, чыноўнікамі, размовы, даводзіце ім сітуацыю, расказваеце пра праблемы з беларусамі. Наколькі гэта практычны вынік мае? Нават я зараз не бяру высокі ўзровень еўрапейскіх чыноўнікаў, а возьмем чыноўнікаў польскіх. Вот у вас апошнім часам шмат сустрэчаў было з рознымі прадстаўнікамі там і міністраў, і міністэрстваў, і ўсіх астатніх структур, якія ў прынцыпе здольныя вырашыць праблемы беларусаў. Атрымліваецца? Слухайте, конечно, лобование, бо инструмента уже у нас нема, у нас есть только магчымасць лобования. Лобование праз сродкі масавай інфармацыі. Уж цікава, напрыклад, Радослав Сікорскі, міністр замежных спраў, публікаваў твіт, дзе ён узяў маё інтэрв'ю выданню «Факты» польскаму, дзе здымак Лукашэнкі, здымак міністра замежных спраў Польшы, што Лукашенко баіцца націску Польшы. І там у цэнтры ідзе інтэрв'ю, дзе менавіта Павел Латушка, як прадстаўнік апазіцыі, прапаноўвае зачыніць пагранічныя пераходы за выключэннем пераходаў для грамадзян. Да? Ці вось гэта уплывае на пазіцыю? Калі міністр замежных спраў пазней публікуе такой твіт, значыцца ён прачытаў, значыцца ён усвядоміў таксама, што для нас важна не закрываць пагранічныя пераходы для беларусаў, калі такое рашэнне будзе прынят. Гэта ацэніць вельмі цяжка. Калі мы кажам, напрыклад, па сітуацыю Сантандербанк, да, вы ведаеце, што мы напісалі ў камісію фінансавага надзору, банкаўскага надзору, это ўрадавая структура Польшы, праблему. Беларусам закрываюць рахункі. Кожнага дня мы званілі, кожнага дня мы іх змучылі. Дайце нам адказ, дайце. Мы дабіліся гэты адказ. Адначасова працавала беларуская грамада.
беларуская дыаспора, нарабілі акцыі, нарабілі петыцыі і так далей. І мы працавалі. У выніку мы атрымалі пісьмовы адказ, у якім было сказано, што санкцыі-то не мае Еўрапейскага Саюза. Я гэтае пытанне падняў перад Саліванам у аўторак, калі у нас была у сераду, калі у нас была сустрэча. Як прыклад таго, калі по прынцыпу грамадзянства уводзяцца санкцыі. І ў выніку у Еўрапейскай камісіі атрымаў абсалютна адназначны адказ. Не уводзім мы санкцыі по нацыянальнаму прызнаку, по прынцыпу грамадзянства. Таму і они сказали, калі такія сітуацыі будуць, мы, конечно, не можем даць загад банку, але вы нас інфармуйце, мы будем старацца ўплываць. Так што, ёсць вырашэнне. Нібы вось апублікавана, калі ў суботу інфармацыя, што так, уже Сантандер банк адмовіўся ад гэтага. Зараз вось правы сітуацыі. У нас будзе сустрэча ў міністэрстве інфраструктуры, міністэрстве транспорта, лепш сказаць, Польшы 5-го. Мы будем гэтае падымаць пытанне. Вырашым ці не вырашым, не ведаем. Але запыты ад грамадзянаў ідуць, значыць, трэба іх ставіць і вырашаць. Па пенсіях. Да, мы сутыкнуліся сітуацыі, што аказваецца. Правильно кажа намеснік міністра сям'і і сацыяльнай палітыкі Польшы. Вы хочаце, каб пад міжнародную абарону грамадзянам Беларусі тут выплачвалі з дзяржаўнага бюджэту Польшы пенсіі. Але гэта ж не можа датычыцца толькі беларусаў. Значыць, гэта павінна датычыцца ўсіх грамадзянаў. З якой краіны бы яны не прыехалі, з афрыканскай, з азіяцкай, з Венесуэлы, гэтак далей. У іх няма такога рашэння на заканадаўчым узроўні. Таму трэба шукаць іншыя варыянты. Мы прапанавалі, што трэба спрабаваць атрымаць хаця бы мінімальную пенсію, пазней магчыма атрымаць 13-14 пенсію, якую выплачваў урад Польшы. Яе ўжо можна поўнасцю. Пазней мы паставілі пытанне, давайте размаўляць пра сацыяльныя выплаты, пра павелічэнне сацыяльных выплатаў грамадзянам Беларусі. І ў МЗС я буду таксама пра гэта паслязаўтра размаўляць, менавіта пра сацыяльную падтрымку такіх людзей. То есть мы будем лабаваць. Але мы упіраемся вельмі часта у агульныя нормы заканадаўства, які не тычацца толькі нас, беларусаў. І тычыцца ўсіх замежнікаў, які тут пражываюць. Міністэрства ўнутраных спраў. Праблемная справа з Вроцлавам, да? Я ўжо замучыў, можа, гэтага намесніка міністра, я яго бачыў апошнім разам і зноў падняў гэтае пытанне. Вроцлаў. Не вырашаецца. Было там некалькі крокаў, мы ў дыаспора ў кантакце. Пайшоў нейкі там рух і зноў затармазілася. Мне намеснік міністра кажа, нам трэба больш за 1100 штатных адзінак па ўсёй краіне дадаткова, каб вырашыць гэтую праблему. Вы думаеце, што тычыцца беларусаў? Мне кажа, там грамадзяне Злучаных Штатаў Амерыкі чакаюць. Мне, шчыра кажучы, все роўна чакаюць, гэта праблемы консула амерыканскага, да? Няхай ён вырашае. Але ему кажу, спадар міністр, гэта крытычная сітуацыя, 1000 людзей. Мы дамовіліся з ваеводай, што мы сустрэнемся. Я спадзяюся, будзе Светлана Ціхановская ў Варшаве. Мы попросім сустрэчу з міністрам унутраных спраў. Мы будзем далей лабаваць. Дзверы адчыняюцца. Ці вырашаюцца ўсе? Вот сёння, учора атрымаў ліст ад намесніка міністра культуры. Памяці гэтую тэму стварэння тэатральнай пляцоўкі для беларусаў. Яна мне так абцікаема ўсё ж таки адказала. У апошні мы гэта апублікуем. Я абавязкова гэта публікую. Хтосьці скажа, па што, рашэння ж няма. Але паказаць, што мы робім, мы не стаім, мы не забыліся пра гэтую тэму. Яна напісала, што зараз яны разглядаюць магчымасць стварэння тэатральнага цэнтра для дыаспар. З разуменнем, то я разумею, што для ўсіх, што ли, дыаспор. Нам, конечно, важна для беларускай. Але ўжо такі пасыл надае. Значыцца, ўжо міністэрства над гэтым працуе. Быў у Сенаце, у віцэ-маршала Сената. Яго папрасіў, пагаварыце, калі ласка, з міністрам. З былым міністрам культуры размаўляў, буду гаварыць. Пайду ў МЗС, зноў буду стаць. Гэта пытанне Аліны Коўшык. Я не тое, што забіраю сваю коўдру. Дзе ёсць магчымасць, я яе падтрымаю заўсёды. І мы дамовіліся, я яе падтрымаю. Яна галоўная, я буду падтрымліваць. Трэба, можна не рабіць. Все. Можна сядзець. Так, прачуваю, што ўжо тут нешта там на гадзіннік паглядае троху спадар Павел. Спадар Павел, скажыце мне, ласка, вот я пачаў нашу размову з таго, што чым нават вашу троху такую усмешку выклікаў, калі пералічваў ваши слушайте, кіраўнік фракцыі абраны, это што, пасада? Неважно, то есть на выборы атрымаў чарговую крымінальную справу, канфіскавалі ў дачкі ўжо. Не пасады, а тыя дзейнасць, накірункі, тыя адказнасці і абавязкі, якія вы на сябе ўзялі. Скажите, ласка, зараз займацца пашпартам Новай Беларусі таксама вы будете? Мы размаўлялі пра гэта са Остапенко, і я прапанаваў яму падтрымку, нават хаця бы правесці першую рабочую нараду дзеля таго, каб прааналізаваць сітуацыю, высветліць усе праблемы, якія існуюць, і акрэсліць, што варта зрабіць. Я не магу нічога сказаць, бо я не ведаю настолькі глыбако гэтую справу. Ёй займаўся Валерый Кавалеўскі, таму трэба зараз проста гэта ўсё ўзяць, прааналізаваць,
зразумець праблемы і тады прымаць рашэнні і пасля гэтага не кідаць публічны месседж. Рашэнне гэта можа быць і такое, што сказаць, ну праект прыгожы, але цяжка ці можа быць увогуле нерэалізуемы, таму адмаўляемся. Ну я казаў Валерый Кавалеўскі, таксама я падтрымліваю гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя. Гэта сапраўды, ну, за апошнія 10-годдзі, не ведаю, дзе ў гісторыі такое рабілася. Таму гэта вельмі цяжкі праект. Сказаць вам сёння, якое будзе рашэнне, я не магу, это было бы неправільна. Але кажаце, ну, пра канкрэтную працу, ну, я все ж таки зноў жа такі хацеў сказаць, вось памяці пра санкцыі мы змагаліся. СПФС, сістэма па пералічэння фінансавых паведамленняў. Мы увялі, все ж таки не мы увялі, Еўрапейскі Саюз, мы абгрунтавалі і уведзены санкцыі. І гэта моцны інструмент ціску. Гэта аналаг Свифта, калі Расія стварыла сістэму, праз якую можна фінансаваць узбраенне. Нам удалося дасягнуць, што ўсё ж таки транзіт праз Беларусь узбраенняў ці тэхналогій, звязаных з узбраеннем, ввогуле тэхналогій у Расійскую Федэрацыю немагчыма. Да, мы выступаем за агульнае блакаванне усяго санкцыйнага на таварах, якія ідуць праз Беларусь у Расію, бо ў Расію яны не могуць уваходзіць, а ў Беларусь, напрыклад, могуць. І праз транзіт яны заходзяць у тэрыторыю Расійскай Федэрацыі. Але нам удалося гэта зрабіць. Сырая нафта. Лукашенко ж крычаў: вось я там зараз знайду залежы нафты, мы тут будзе дабыча там десяткі мільёнаў тонн. І так бы і было. Я б не было, не знайшлі, а просто расійская бы пайшла. Зараз спыненая. Гэта немагчыма суровую нафту прадаваць на Еўропу. Алмазы. Дарэчы, гомельскі завод, калі мы зразумелі, што гэта можа быць каналам для расійскіх алмазаў выхада на еўрапейскі рынок, мы зрабілі шэраг публікацый еўрапейскіх СМІ і дамагліся, мы абгрунтавалі, Еўрапейскі Саюз вёў гэтай санкцыі. Дзеці, вось, кажется, забыліся тэму. Не, мы не забыліся гэтую тэму. Мезенцаў, былы пасол Расіі, так званы дзяржаўны сектар Саюз дзяржавы, трапіў пад санкцыі пад гэтай прычыне. БРСМ, арганізацыя моладзевая і яго кіраўнік Лук'янаў трапілі пад санкцыі. У меня таксама пытанне да беларускай моладзі. Вось вы пазней захочаце прыехаць у Еўропу. І таксама дзесьці калісьці можа ўзнікнуць гэтае пытанне, што вы былі членам БРСМ пад санкцыйнай арганізацыі. Па якую халеру она вам патрэбна? Я разумею, што не заўсёды там лёгкай ад яе так адвярцецца, но але думайце, шукайце спосабы. Не трэба звязвацца з гэтымі лукашэнкаўскімі арганізацыямі. Але мы дамагліся гэтага. Правильно? Ну вось ёсць і вынікі. Да, на жаль, мы дамагліся таго, што каліны ўгнаенні знялі пытанне. Ну няма пытання. Памяць колькі ведь блакаваліся на працягу 2 гадоў галоўны гэта Калій, Партугалія, пазней Бельгія, пазней Францыя, пазней зноў Бельгія, пазней зноў Партугалія, пазней Гутарэш умешваўся. Колькі Лукашенко лабаваў, а мы адстаялі. І санкцыі не зменены ў адносінах да Калі. Здаецца, вынік гэта вынік было ўвесці, а пазней вынік адстаяць яшчэ гэта, да? А гэта тое, што можна пазней сказаць Лукашэнкі. Вось гэта, зрабі гэта. Слухайте, ну вот мне падаецца, я слухаю про вашу актыўнасць, тым больш на міжнароднай арэне, на ўсё, што вы там робіце, і так думаю, што правы былі тыя каментатары, якія пісалі, што гэта латушка давёў Кавалеўска, што той вот сышоў з кабінета. Ну перацягнуў на сябе всю дзейнасць міжнародную. Ну не, ён рыхтаваў, дарэчы, кансультатыўную групу, ён адказваў за стратэгічны дыалог з Злучанымі Штатамі Амерыкі, і менавіта шмат у чым ён працаваў над гэтым. Таму не, ну абсалютна гэта немагчыма. Па-першае, у нас быў дэлегаваны намеснік кіраўніка НАУ, сёння таксама з членам правым голасу у кабінеце Владимир Остапенко, дасведчаны чалавек. Яны ў пары працавалі вельмі актыўна. Слухайце, рабочыя моманты заўсёды ўзнікаюць. Ну кожнага дня. Ну дзе няма, у вас калектыве няма рабочых момантаў. Так і у палітыцы іх яшчэ больш. Але Кавалеўскі цягнуў велічэзны кавалак працы. Это правда. Ну і на завяршэнне, можа, агульнае такае пытанне і сыход таго ж самага Кавалеўскага і сітуацыя ў Коардынацыйнай радзе, і не толькі гэта, апошнімі вось днямі асабліва узмацніла размовы пра тое, што у дэмакратычных сілах увогуле усіх сістэмны крызіс, што, маўляў, будучыня цьмяная, і што трэба перафарматавацца. І гэта кажа, няхай просто бяруць, як кажуць, лопату і адсюль да абеда, да? Да, вось і ўсё. Просто трэба брацца і працаваць. Я скажу так, крызісаў не бывае, калі людзі працуюць, калі ставяць мэту, ідуць да гэтай мэты. Як складана не было, цяжка бы і не было. Просто трэба працаваць. А расказваць пра крызісы, не так сфармаваліся, не так перафарматаваліся і так далей, пагрызаць у гэтых працэсах, крытыкаваць. Крытыкаваць мы ўсе гатовыя. Ну, наша філасофія іншая. У нас ёсць мэта.
это той чалавек, які там сядзіць, яго сістэма. Вось гэта галоўная мэта. Калі мы пачнем вось так вось, таму мы стараемся ў гэтай сваркі не ўваходзіць, нават зараз разумеючы, што там у Коордынацыйнай радзе ёсць пункт, мы стараемся абыходзіць ад гэтага. Нема часу, просто на гэта нема часу. Калі ты на гэта будзеш эмоцыі аддаваць, энергію, то колькі ты губляеш. У нас сёння была сітуацыя, калі 4 супрацоўніка пераконвалі аднаго члена Коордынацыйнай рады на працягу 2 гадзінаў, чаму не мае рацыю. Я подумаў, халеру, 4 супрацоўніка згубілі некалькі гадзінаў, каб пераканаць аднаго. Можа, у дэмакратыі гэта так і трэба. Да, але ці мы скарысталі гэты час з карысцю? Не, таму што там пераконваць не было чым. Там чорным па беламу напісана, як гэта трактуецца і ўсё. Это вы Кныровіча пераконвалі? Не называй ніякіх прозвішчаў. Добра, спадар Павел, может быть, я пра штосьці не спытаўся, бо тут просто не ведаеш, пропусціў што-небудзь ці не пропусціў з усёй вашай шматлікай дзейнасці, а можа якім-нибудь інсайдам хочаце подзяліцца. Давайте я уж отдам вот вам, вот вы будете. Я не думаю, что тут спецыяльныя нейкія інсайды. Вось вяртаючыся до Петкевич, мне такое ўражанне, калі я паглядзеў на яе, што она такая потухлая трохі, што я так прымусілі пайсці, адмовіцца не магла. І мне падаецца, што Лукашенко такую фразу уже і сказаў, да? Ёй цяжка было, наелася дэмакраты у ЗША. Вось мне цікава будзе паглядзець, бо яна такая з імпэтам заўсёды бралася за справу. Я ў зеркалу даваў інтэрв'ю, расказваў гэтай гісторыі, як она забараняла спектакль, здымала з Купалаўскага тэатра і пазней хацела мяне зняць за тое, што я адмовіўся зняць з рэпертуару. У выніку спектакль астаўся, і я застаўся пры пасадзе. Памятаю, як она шыльды змяняла Радзівілаў, палац Радзівілаў у Нясвіжы. За одну ноч я абвінаваціла мяне, што я тут хачу Радзівілам аддаць Нясвіжскі палац, да, і Мірскі замак яшчэ ў прыдачу. Чалавек, які проста з першага тыдня пачала весці барацьбу супраць беларускай мовы. Вось тут яна гэта працягне, на жаль. І тут не будзе нічого, ніякіх зменаў. Гэта чалавек антыбеларускі, антыбеларускіх поглядаў у сэнсе нацыянальным. Яна служыць будзе, зразумела, Лукашэнку, але усім пэту, ось я кажу, ось я не адчуў ад яе, ось паглядзеўшы, да, ось тое, што ведаючы гэтага чалавека даволі добра у розных сітуацыях. Але ўсё ж таки я думаю, што она адчуняе. Яна адчуняе, так што яны такая небольшая маладыя валкі стаю зрабілі вакол Лукашэнкі. Калі загрызуць. Вось гэты тэрмін пра маладых валкоў, гэта ж я памятаю свой час вот пра Віцю Лукашэнку і яго атачэнне казалі. А я не чуў, дарэчы, прабачце, прыдумаў, не чуў. І просто ўдакладненне, калі ўжо Пяткевіч узгадалі, а муж яе вернецца зараз следам за і сын, вот я што думаю, там? Тут праблемаў не будзе, таму што пастаянны прадстаўнік пры ААН, гэта ж не трэба прызнанне ці непрызнанне Лукашэнкі. ААН прымае прадстаўнікоў ад Лукашэнкі, таму хутчэй за ўсё вернецца, і я думаю, што вернецца. Хаця бывалі ж гісторыі, што і пастаяннымі прадстаўнікамі пры ААН могуць дзесяцігоддзямі працаваць людзі, да. Не, я думаю, што ў гэтай сітуацыі ён вернецца. Дзякуй вялікім. На жаль, трэба развітвацца на сёння. Павел Латушка. Не буду пералічваць зараз усе тыя абавязкі, якія ён на сябе функцыі, якія на сябе ўсклаў, узяў, там перацягнуў, як нехта кажа, там ці ўсё астатняе. Карацей кажучы, Павел Латушка, Зміцер Лукашук. Подписывайтеся на ўсе 20 сацыяльных сетак Павла Латушкі, НАО, кабінета і ўсе астатнія, дзе ён выкладае свае думкі і свае дзеянні. Ну і не забывайце пра YouTube канал Еўрарадыё. До сустрэчы і жыве Беларусь. Жыве вечна, дзякуй вялікі.